працягваем серыю лекцый, якую вас універсітэт і і якая праходзіць пад агульнай назвай «Уяўляючы Беларусь». Мы ўжо амаль год робім гэтай лекцыі і спрабуем на іх пэўным чынам зразумець магчымую будучыню для Беларусі, праблемы, виклики, на які трэба даваць адказы, уявіць гэты вобраз Беларусі. І ўжо шмат было прачытана лекцый на розныя тэмы, і нават я зразумела, што ў нас уже складваецца пэўная такая, можа, размова адных лектараў з іншымі, і вось сённяшняя лекцыя, мне падаецца, яна працягвае ўжо шэраг таго, што адбывалася. Прынамсі, Владзімір Мацкевіч і Владзімір Батаеў спрабавалі разважаць пра тое, як штучнае тэхналагічнае асяроддзе стварае структуру для новага чалавека, і як гэты новы чалавек, ці стары чалавек будзе адказваць на выклікі вось таго новага асяродку, які з'яўляецца. З другого боку, Сергей Сахаров прынаўся тэмаў медыапрасторы, і вось сёння Алексей Кравалап паспрабуе зноў звярнуцца да пытання, як захоўваць сябе ці змяняць сябе патрэбна ці будзе чалавек у нейкім новым асяродку, у медыа-асяродку, у інфармацыйным асяродку, увогуле, што нас чакае, ці як нам гэтаму супраціўляцца, ці наадварот, як нам адаптавацца, то бок гэта пытанне зноў жа новых умоваў і таго, як мы сябе пачуваем, ці павінны пачуваць у гэтых новых умовах. Калі ласка, даследчык медыасферы, громадский и культурный активист Алексей Кравалап. Да, некалькі тады таких так само угодных словах, каб разбіць тое, што згадала Тацяна, то адпаведна я б хацеў тады зноў жа нагадаць, з якімі, мне, па-першае, падаецца больш дакладна, што гэта не лекцыя дакладней, а такая размова з іншымі выкладчыкамі, якіх можа быць тут так, не можа быць, а дакладна сёння тут няма, але потым яны, можа быць, нехта яшчэ гэта працягне. Это такая дыскусія, якая працягваецца пэўны час. І два, калі так можна, два такіх полюсы, да, таго, што было ўжо зроблена ў гэтым цыкле лекцый, прамоў, прэзентацый. Я не вельмі ведаю, я не ўпэўнены, што вы ўсе бачылі ўсе гэтыя прамовы. Напэўна, гэта не абавязкова, каб вы глядзелі, хоць і наведвалі кожную лекцыю, але тое, што моя спроба сённяшняга такога-небудзь перформанса, да, гэта нешта, што знаходзіцца паміж уводнай, можа быць, першай лекцыі у Владзіміра Мацкевіча «Уяўляючы Беларусь ідеі і вобразы для супольнай будучыні» і пра лекцыі Сергея Сахарова, што адбываецца з медыа сёння і чым гэта адгукнецца заўтра. Гэта адносна розныя такія прэзентацыі, але як можна здагадацца, часам гэта розныя бачанні, яны дазваляюць знайсці нейкі цікавы ракурс, з якога мы можам разглядаць нешта. У якасці прыклада такога іншага стаўлення не да Беларусі, зовсім іншага. Да? Ёсць такія курсы, якія, напрыклад, да, універсітэцкія курсы, якія вывучаюць, могуць называцца «Сімпсоны і філасофія». Як мы ведаем на сённяшні дзень, «Сімпсоны» гэта не проста серыял, але серыял, які ў пэўнай ступені прызначае будучыню, можа нават прадказваць будучыню і электаральныя паводзіны ў некаторых дзяржавах, да, як мы зараз усе з вами ведаем. І таму, может быть нормально, может быть это не вельмі академічна, але для того, каб паставіць пэўныя пытанні, каб паспрабаваць знайсці адказы, гэта может быть такой эффективным ці нават конструктыўным таким падыходам. Тэма, якая заявлена, гэта купляйце беларускае, альбо што рабіць, калі заўтра не наступіць ніколі. Две часткі і две часткі вы, я ўпэўнена, перакананы, гэта адносна добра ведаеце. То бок гэты слоган «Купляйце беларускае», які быў пэўны час на кожным, там, не ведаю, амаль на кожным бізбордзе, тэлевізійная реклама, заходзіць у нейкую краму, там людзі «Купляйце гэта», «Купляйце беларускае». Часам тое, што прапаноўваецца «Купляйце беларускае», не з'яўляецца зробленым у Беларусі, але гэта такі, мем, інтэрнэт-мем, які жыве на сённяшні дзень асобным сваім жыццём. А што другая частка, гэта частка, тое, што звязана з тым, што аднойчы заўтра не наступіць ніколі. Зноў жа пра гэта, у нас ёсць пэўнае адчуванне, што
і про гэта казаў і Владимир Маткевич, і Сергей Сахаров, про тое, што ну, як бы, мы ўвесь час чакаем нейкіх навінаў. Ну, як бы, гэта можа ўспрымацца як такі реаліті-чек, як про гэта казаў Сергей Сахаров, про тое, што ўвесь час ёсць карыстальнікі, так, гэта трэба асторожна, зразумела, што ўвесь час ёсць людзі, якія, мы чакаем нейкіх навінаў, і мы будзем гартаць сваю стужку, каб стужку, не ведаю, ленту, там, шукаць там фрэндаў, і гэта, мы чакаем нейкай інфармацыі, якая мусіць, нешта мусіць змяніцца. Мы чакаем, мы уяўляем нейкую будучыню не толькі для медыяў, але ў такім шырокім сэнсе. Калі мы чакаем нейкую галоўную навіну, можа быць, некалькі галоўных навін, да? Але прысім пры гэтым гэтыя навіны не з'яўляюцца. А мы працягваем чакаць, мы не змяняем свае ўласныя дзеянні, мы робім тое самае, што рабілі заўсёды, але прысім пры гэтым працягваем чакаць, калі вось гэта заўтра наступіць. У пэўным сэнсе яно не наступае. Мы робім пэўны намаганні, каб ну ўсё ж такі яно мусіць нешта змяніцца, яно зноў жа ж не змяняецца. Пры гэтым мы пачынаем задаваць сабе такія пытанні, як бы, ну, глядзіце, калі нават што мы ведаем пра спажыванне медыа. Я так разумею, што ў гэты час праходзіць, ну, не ў сэнсе вось 18:41, да, а ў сэнсе, што зараз адбываецца канферэнцыя «Дзелавы інтэрнэт», дзе абмяркоўваюцца праблемы, звязаныя ў першую чаргу з электроннай камерцыяй, з бізнесам, з выкарыстаннем магчымасці інтэрнэта для таго, каб ну, нешта прадаваць, спажываць, ну, карацей, выключна эканамічная такая, можна сказаць, прагматычны падыход да таго, чым з'яўляецца інтэрнэт на сённяшні дзень. Але і там была прадстаўлена адносна цікавая рэч, гэта адно з першых даследаванняў па Беларусі, якое робіць у пэўнай ступені гэта звязана з Google, як так званы consumer barometer, як бы спажывецкі барометр, якім чынам людзі выкарыстоўваюць інтэрнэт, калі мы збіраемся нешта набываць, новы телефон, правільную машыну, ну, карацей, як змяняецца наше карыстанне гэтымі новымі тэхналогіямі. Там абсалютна адсутнічае пытанне мовы. Ну, як бы яно узгадваецца, так, але гэтае пытанне з'яўляецца ў такім кантэксце, што ну, як бы, ці набываеце вы што-небудзь за мяжой і не перашкаджае вам веданне ці неведанне, ці адсутнасць ведаў там той ці іншай мовы. Ну, як бы. Усё астатняе як бы успрымаецца як такое нешта, што зусім не выклікае нейкіх пытанняў. Калі мы паглядзім, што гэта значыць у нашым кантэксце. Калі мы спрабуем зразумець, колькі рэкламы, якая робіцца ў Беларусі для беларускай аўдыторыі, робіцца на беларускай мове, і колькі рэкламы па-расійску, то зноў жа мы можам бачыць, што больш з'яўляецца ролікаў па-беларуску, але ўсё роўна гэта не больш, да, не татальная большасць. І гэта адносна проста тлумачыцца тым, што, ну, глядзіце, калі мы шукаем, у нас ёсць статыстыка, колькі запытаў, што адбываецца ў інтэрнэце, і што людзі шукаюць гэта па-руску. І, як бы, калі яны гэта шукаюць такім чынам, у адпаведным, у такім же самым выглядзе для іх будзе прапанавана і рэклама. І атрымоўваецца такое, як бы, у пэўнай ступені замкнёнае кола, што мы спрабуем дачакацца таго моманту, калі людзі пачнуць нешта шукаць на мове, і тады медыа, напрыклад, стануць беларускамоўныя, то як бы гэты час, як і заўтра, ніколі можа не настаць. Мы ўвесь час можам застацца ў такім сённяшнім дне, калі мы ну, як бы, маем тое, што мы маем на сённяшні дзень, і гэтая сітуацыя не змяняецца. Таму што нашы паводзіны ў спажыванні гэтага, яны застаюцца без радыкальных зменаў. Калі мы паспрабуем уявіць сабе, ну, паколькі мы ўсё ж такі кажам пра уяўленне, ну, як бы, будучыні, то што можа, ці зможам мы знайсці падставы для аптымізму ў дачыненні да медыа, да беларускіх медыа? Ці можам мы упэўнена казаць, што яны захаваюцца? Калі яны захаваюцца, у якім выглядзе, так? Ну, я нават не ведаю, тут, як бы, больш такога, ну, як бы, прафесійна абгрунтаванага скептыцызму і, ну, і аптымізму таксама. Гэта было ў прамове Сергея Сахарова. Я бы толькі дадаў, што
ну, такі аспект, да, што нас цікавіць і можа цікавіць асаблівасць спажывання. Бо на сённяшні момент можна казаць, што мы спажываем пэўную інфармацыю, як бы мы знаходзімся ў грамадстве па спажыванні. Можам доўга тлумачыць адносна таго, як выбудоўваецца ідэнтычнасць карыстальнікаў, якім чынам гэта звязана, да? Як бы этнічная, рэлігійная, там, палітычная, але дзіўным чынам атрымалася, што ў нашай краіне, дзе святкуецца як бы дзень Вялікай кастрычніцкай рэвалюцыі, як бы абсалютна паспяхова будуецца эканоміка ці грамадства спажывання. Якім чынам гэта спалучаецца? Ну, у кожнага адказ свой, але тым не менш гэтае спалучэнне адбываецца. І у нас няма такога канфлікту, што гэта не можа быць. Ну, ад простых рэчаў, ад наяўнасці прыватнай маёмасці, ну, як бы, ніхто ж не адмаўляецца, але і святам гэта таксама застаецца. Да? Бо гэтае пытанне, якое, ну, як бы, вартае таго, каб пра гэта падумаць, проста не ўспрымаецца як некае пытанне, няма гэтай праблематызацыі. І атрымоўваецца, што калі мы паспрабуем зрабіць далейшае гэтае параўнанне паміж тым, што адбываецца, калі мы кажам пра грамадскае спажыванне, то медыа з'яўляюцца такой часткай, якая дазваляе нам будаваць свой уласны вобраз ці сваю ўласную ідэнтычнасць. Калі мы, ну, як бы, гэта вельмі проста і зразумела паказаць на прыкладзе самых розных брэндаў, гандлёвых марак і гэтак далей, але ці задумваемся мы пра тое, што то, якім чынам мы спажываем інфармацыю, таксама ўплывае на тое, як бы, кім мы сабе ўяўляем. Да? Як бы, ну, адносна просты прыклад, гэта калі мы з'яўляемся такімі прыхільнікамі, ну, як бы, албанскага языка, да, там, гэта супольнасць у Давком, якая была там некалькі, ну, можа быць, гэта з'яўляецца адносна папулярнай. Гэта адна справа, калі мы вывучаем, не ведаю, пішам, напрыклад, на беларускай лацінкі, гэта зусім іншая супольнасць, зусім іншае бачанне свету. То бок атрымоўваецца, што выкарыстанне мовы не проста, як бы, такі вольны ці не зусім зразумелы выбар карыстальнікаў, што у пэўнай ступені ад гэтага залежыць, як бы, кім мы з'яўляемся. Але тут узнікае пытанне, якое у мяне няма адказу, да, як магчыма спажыванне мовы. Бо калі мы ўсё спрабуем патлумачыць праз спажыванне, ну, што ўсё ёсць нейкія там рэчы, брэнды, тавары, то ці можам мы казаць пра спажыванне мовы? Як гэта адбываецца? Гэта мусіць быць проста павелічэнне, не ведаю, наведвальнікаў ці там павелічэнне накладу тых выданняў, якія карыстаюцца мовай. Ёсць пытанне, да? Просто мне, можа быць, калі у вас будуць адказы, ну потым, калі мы пяройдзем да пытання, да, я буду вельмі рад пра гэта даведацца, да? Таму што такім чынам мы можам думаць і ўспрымаць спажыванне мовы як такую сучасную практыку, нашу штодзённую практыку, калі мы выбудоўваем свае стасункі з медыа. І далей гэта гэта пра тое, што яшчэ ў нас адносна паспяхова гэтыя практыкі выкарыстання ці нашай спажывецкай дзейнасці ў дачыненні да медыа, але чым больш сучаснымі, як бы, тэхнічна, ну, як бы, выдатным з'яўляецца медыа, тым больш індывідуальным з'яўляецца практыка яго спажывання. Бо былі часы, калі не ўсе людзі ўмелі чытаць, не все былі пісьменныя, былі тыя, хто, як бы, мог прачытаць у голас тое, што там надрукавана, астатнія маглі паслухаць. Ну, на сённяшні момант гэта з'яўляецца, ну, як бы, такім дзіўнай такой практыкай, так? І калі мы кажам пра, што мы там атрымоўваем нейкую інфармацыю, сваю ўласную стужку фрэндаў там у Фейсбуку ці ВКонтакце, то гэта наша прыватнае. Мы не можам паказаць каму-небудзь, вось глядзі, што мы тут, як бы, гэта нешта, чым мы не гатовы дзеліцца, да? Гэта вельмі прыватнае. І атрымоўваецца, што у нас, як бы, з аднаго боку сродкі масавай інфармацыі з'яўляюцца масавымі, так? Але пры ўсім пры гэтым іх спажыванне застаецца выключна індывідуальным. І тут ёсць, ну, як бы, такое, зноў жа, супярэчанне, і ёсць пра што разважаць, і, як бы, адказу, зноў жа, у мяне на гэта няма, якім чынам
яким чином з гіпертрофованого такого індивідуалізованого споживання можливо сформулювати і створити нову колективну супольність, яка буде конструюватися на основі культурної ідентичності. Тобто, яким чином з індивідуальних практик споживання, яким чином з цього може повстати нещо, що буде об'єдновувати. Тобто, на сьогоднішній момент ми можемо знайти масу прикладів, коли використання медіа дозволяє, зробити так, щоб люди заставалися там, де їм зручно, там, де є Wi-Fi. Так? Коли ми приїжджаємо куди-небудь, основна прикмета узровня виходить, звісно, з готелю, це безплатний Wi-Fi. Коли він є, то все добре. Да? Там, город, екскурсії, вони можуть бути видатними, але навошти, коли є Wi-Fi, це подшивність. Да? Мы застаемся там, где есть нечто, мы не выходим из зоны комфорта. Там нам зручно, классно заставаться и нема ніякої нагоди виходить за гэтых методов. І атрымоўваецца, што гэта індывідуальнае, у кожнага з нас свае асаблівыя практыкі індывідуальнага спажывання інфармацыі. І пры ўсім пры гэтым гэта індывідуальнасць, яна, мне падаецца, што яна можа быць некай такой асновай для пабудовы некай калектыўнай дзейнасці. Чаму гэта магчыма? Некалькі тлумачэнняў. Зноў жа, такі не новы канцэпт, пра які шмат ужо напісана, сфармулявана, гэта тое, што Бенедикт Андерсон, калі пісаў пра уяўляльныя супольнасці, гэта разглядаў як друкаваны капіталізм, калі ў часы з'яўлення 18 стагоддзя, калі праз выключна практыку спажывання друкаваных медыа, нават не толькі кніг, у большай ступені газет, бюллетеняў, напэўна, да, магазінаў той час яшчэ складана пра гэта, ці часопісаў пра гэта казаць. То бок праз адначасовасць нейкага дзеяння, калі мы адчыняем, разгортваем газету, там тысячи людзей разам з намі чытаюць нейкія радкі, то бок гэта тое, на што людзі фактычна могуць прагаласаваць рублём, далярам, цэнтамі, капейкамі. Мы набываем нешта, да? Мы набываем некаторыя інфармацыю, якая упакавана ў пэўным выглядзе. Калі гэта канцэпцыя спрацоўвала для грамадства, якое паўстала дзякуючы тэхналогіям, у тым ліку кнігадрукавання, на сённяшні момант тое, якім чынам мы атрымоўваем інфармацыю, якім чынам мы спажываем гэтую інфармацыю, гэта відавочна, што ўжо гэта сітуацыя змянілася, прычым даволі такі радыкальна. То бок на сённяшні момант нам патрэбна нехта, як такі своеасаблівы медіум, які знаходзяцца паміж намі і тымі, хто стварае гэтую інфармацыю. То бок гэта такое, можа быць, калі спаслацца на тэорыю змовы, калі гэта патрэбна ці не патрэбна, мы можам пабачыць пэўную прысутнасць карпорацый, якія прысутнічаюць у тым, мы не маем проста непасрэднага такога індывідуальнага доступу ў інтэрнэт. Не ў тым сэнсе, што ў нас не ўсталяваны чіп у наш розум ці наше цела, мы не з'яўляемся біяроботамі, якія адразу могуць бачыць без браузера, ці як імплантант кудысьці ў наше цела. Але пытанне ў тым, што гэтая канцэпцыя публічнай прасторы, у якой адбываюцца дзеянні, дзе разумныя, адукаваныя людзі выказваюць, ведуць кваліфікаваную дыскусію, паводле якой выбудоўваецца нейкае агульнае бачанне, то ўсё тое, што адносна добра цягам 20-го стагоддзя тлумачыла, якім чынам мы можам дамаўляцца, ствараць нейкія агульныя камунікатыўныя дзеянні, на сённяшні момант узнікае такое адчуванне, што ўсе гэтыя дзеянні, яны мусяць быць зроблены праз выкарыстанне пэўных дадатковых такіх пасярэднікаў, ці нейкіх медыумаў. Што я маю на ўвазе? Калі мы жадаем, сацыяльныя сеткі існавалі да таго, як з'явіліся сацыяльныя сеткі онлайн. Наш навучальная група, ці клас у школе, ці
нейкай яшчэ супольнасці, яна ў пэўнай ступені з'яўляецца, там ёсць розныя адносіны паміж людзьмі, і можна намаляваць гэтую, ну, так званы сацыяльны граф, там, хто з'яўляецца лідарам, аутсайдерам. Мы можам гэта зразумець. Але зараз для таго, каб падтрымоўваць гэтыя стасункі, мы вымушаны карыстацца пэўнымі тэхналогіямі. Твиттер, Фейсбук, ВКонтакте, в сети і так далей, да? Ну, на ваш густ. І атрымоўваецца, што вось гэтае пасярэдніцтва, яно прадугледжвае пэўныя змены, да, у нашых паводзінах. Бо гэта не наша індывідуальная прысутнасць, а тое, што мы робім, яно мусіць быць, ну, як бы, у пэўнай ступені, ну, як бы, адаптавана праз выкарыстанне пэўных тэхналогій. То бок, ну, мы можем угадать самые буйные, ці самые популярные там технологии, да, от Skype, які зараз належать Microsoft, от Instagram, які з'являються часткай з Facebook, і так далей. Тобто, як прикладна, напевно, гэта, ну, дастаткова, да, тобто ідэя ў тым, што на сённяшні момант наше індывідуальнае спажыванне ў значнай ступені абмежавана такой, ну, як бы, вельмі прыватызавана, ці не, як бы, гэта не наша індывідуальная дзейнасць. Гэта дзейнасць, якая ў значнай ступені адаптавана ці мае пэўнае пасярэдніцтва нейкіх іншых асоб, кампаній, ці, як бы, ну, і іншых арганізацый. І атрымоўваецца, што тое, што мы збіраемся зрабіць, да, там, падзяліцца там нейкімі навінамі, ці знайсці іх, ці наогул нашае спажыванне той ці іншай інфармацыі, оно мусіць прайсці праз вось гэтых, ну, як бы, пасярэднікаў. І узнікае пытанне, наколькі гэта з'яўляецца, ну, як бы, нашай індывідуальнай практыкай. Наколькі наша індывідуальная практыка, тое, што мы робім, наколькі тыя жаданні, якія ў нас узнікаюць, напісаць зараз там пост, да, ці сабраць, не ведаю, там, 1000 лайкаў, ці там 1000 фрэндаў, наколькі гэта адпавядае нашым уласным жаданням. Ці гэтыя жаданні, можа быць, узнікаюць нейкім іншым чынам. Ну, як бы, з чаго гэта вынікае? Калі ў нас няма доступу да гэтых тэхналогій, гэтых жаданняў у нас няма. То бок мы патрапляем у адносна цікавую і ў той жа самы час непростую сітуацыю, калі мы спажываем медыа, у тым ліку для таго, каб пабудаваць уласную ідэнтычнасць, але прычым пры гэтым гэтая практыка будавання і практыка спажывання, яна, ну, як бы, не дазваляе нам будаваць нейкую супольнасць, тому што мы спрабуем адрознівацца праз гэтае выкарыстанне, ну, праз выкарыстанне тых ці іншых тэхналогій. Калі мы вернемся вось да пытання спажывання, так, то з часам спажыванне ўспрымаецца як такая, ну, як бы, выключна утилітарная практика, так? Ёсць нейкія карысныя рэчы, якія дазваляюць нам, ну, як бы, які нам патрэбны для того, каб заставацца жывымі, ну, проста існаваць. Але звычайна, калі мы кажам пра спажыванне ў такім, ну, як бы, в сэнсе грамадства спажывання, то гэта ў першую чаргу дэманстратыўнае спажыванне, якое мы выкарыстоўваем для того, каб паказаць свой сацыяльны статус ці статус, ну, як бы, які, як бы, не столькі кім мы з'яўляемся, кім бы мы хацелі быць. І тут узнікае пытанне, калі гэта зразумела у дачыненні да аб'ектаў ці прадметаў там нейкай шыку ці раскошы, але узнікае пытанне, што адбываецца ў выпадку спажывання медыа ці ў выпадку спажывання мовы. Ці залежыць тое, якім чынам мы выкарыстоўваем медыа, якім чынам мы выкарыстоўваем, як мы выказваемся, так? Якім чынам гэта ўплывае на тое, як мы выбудоўваем сабе ў сваіх уласных вачах, да? Тобто, як мы бачым сабе, таму што мы робім менавіта гэта. Тобто, ці з'яўляемся мы суб'ектамі, да? Ці атрымоўваем, ці робім мы тое, што цікава нам, да? Ці мы мусім адпавядаць нейкім, ну, як бы, такім нейкім іншым чаканням тых, хто знаходзіцца вакол нас. Яшчэ ёсць пытанне, ну, пытанне ці такая праблема, пра якую вельмі падрабязна, якой спыняўся Сергей Сахаров, які казаў, што з боку сацыяльных сетак на сённяшні дзень для
медыа ёсць пэўная пагроза ў тым сэнсе, што як бы выкарыстанне гэтых сервісаў для распаўсюду інфармацыі не заўсёды, ну так мякка кажучы, не заўсёды прыводзіць да таго, што людзі пераходзяць на сайт. Да? То бок гэтыя сеткі спрабуюць атрымаць максімум контенту, каб людзі спажывалі гэты контент непасрэдна не пакідаючы тую ці іншую сацыяльную сетку, і потым яны ўжо будуць пэўным чынам дамаўляцца, як гэта, такім чынам праз гэта можа быць манетызавана дзейнасць медыа. І тут ёсць як бы такое пытанне, а на якой мове тая ці іншая інфармацыя мусіць быць спажыта. Ну, нават не пытанне ў тым, ну, як бы, ну, гэта не такі, ну, мадальны слоў, да, ў тым сэнсе, што гэта мусіць быць, і гэта можа быць, але пытанне, ці змяняюцца, ці магчыма змяненне становішча з медыа праз змяненне паводзін аўдыторыі. Калі аўдыторыя, ну, напрыклад, як бы, можа быць, не вельмі смелая фантазія, але тым не менш, што патрэбна для таго, каб беларуская аўдыторыя пачала больш выкарыстоўваць беларускую мову? Якім чынам гэта можа адбыцца? З пункту гледжання тых, хто прадае рэкламу, гэта значыць, што людзі мусяць больш наведваць сайты, якія, не ведаю, якіх інфармацыя падаецца на беларускай мове. Але чаму гэта не звязана з тым, якім чынам непасрэдна мусіць, ці можа быць, змяніцца паводзіны непасрэдна самой аўдыторыі? Вельмі простае пытанне, на якое, зноў жа, мне няма адказу, але яго б вельмі хацелася даведацца і пачуць, гэта пытанне, чаму беларускія карыстальнікі не усталёўваюць сабе беларускую мову ў якасці магчымай раскладкі. Ну, гэта не значыць, што мы мусім выкарыстоўваць толькі беларускую мову. Але мне падаецца, ну, мы можем, конечно, просто задать, калі гэта задать пытанне вам, да, то у кого з вас ёсць, ну, на сённяшні момант ёсць смартфон, і, адпаведна, там можа быць усталявана любая колькасць любых моваў. Ну, можа быць, там ёсць, конечно, нейкія абмежаванні, але збольшага. Але колькі з вас мае беларускую раскладку ў сваім тэлефоне? Ага. Ну, гэта унікальная аўдыторыя, так, так, это подсаженные. Нет, ну, может быть, нет, это добра, нават гэта тым лепш, да, потому что есть... А что настолько шмат? Ну, шмат. Ну, это все. Так, ну, тут наступне питання, це така проблема, яка з гэтага виникає. Фактично, ну, безумовно, зараз там не так давно була новина, що на апошній версії Android вже з'явиться білоруська мова як одна, яка там, ну, якби фактично для користальників немає такої додаткової потреби ці ніякого немагчимого такого випробування, каб усталювати собі, її просто можна буде обрати со спису мов, які там існують, але на сьогоднішній момент, ну, якби більшість наших девайсів, гэта значить, що коли у вас воно усталювано, то ви, ну, якби асенсовано, свідомо зробили гэты вибір і так само вирішали певне технічне питання. Я не ведаю, ви ці там зверталися до того, хто мог з гэтым дапамагчы. І у кожнага з нас, хто зрабіў гэта, да, хто зразумеў, што гэта не значит, што мы можем, ну не ведаю, 24 гадзіны, 7 дзён на тыдзень, ну, увесь час там думаць, пісаць, выказвацца толькі па-беларуску. Не, але просто гэта першы крок да таго, каб змянілася наша практыка спажывання. Ну, калі мы спрабуем все ж таки тлумачыць выкарыстанне мовы як спажыванне, то гэта значыць, мы чамусьці мусім, ну, як бы, знайсці дадатковыя аргументы, чаму нам гэта патрэбна. Да? Як бы, безумоўна, калі у нас будзе, ну, як бы, час на абмеркаванне, да, будзе цікава даведацца, як бы, як так. Да? Але пры ўсім пры гэтым атрымоўваецца, што, ну, все ж таки большасць карыстальнікаў, да, на сённяшні момант мы, я так, ну, по розных ацэнках, да, там 6 мільёнаў, ну, дакладна ёсць 5 мільёнаў карыстальнікаў інтэрнэту ў Беларусі. Аптымісты, як бы, кажуць пра амаль 6, але, як бы, ну, калі мы, напэўна, правялі такое пытанне, то такой большасці выкарыстання беларускай мовы
но фактично яе наяўнасці, да? мы не атрымалі. Калі мы зазірнем у статыстыку, якая дазваляе, ну якби, зноў жа, у нас няма статыстыкі, якая сведчыць пра выкарыстанне мовы, калі мы кажам пра нашу прысутнасць у інтэрнэце. Што я маю на ўвазе? Мы можам ведаць памер экрана у смартфона ці дэсктопа ці планшета. Мы можам ведаць колькасць колераў, можам ведаць аперацыйную сістэму, але мы не ведаем, гэтай статыстыкі няма ў адкрытым доступе, якія мовы усталяваны ў карыстальніках. Гэта можна, напэўна, лёгка патлумачыць тым, што гэта ніякім чынам не ўплывае на патэнцыйныя рэкламныя выгоды, да? То бок гэта не ўплывае на тое, што мы мусім паказваць, да? Гэта іншыя дадатковыя нейкія аргументы ці крытэрыі, паводле якіх мы можам разумець, у якім фармаце, у якім выглядзе гэта рэклама мусіць быць паказана. Але гэта не значыць, што гэтае пытанне не з'яўляецца значным, уплывовым, цікавым, што мы не можам шукаць на яго адказ. Ёсць такі сервіс расійскай статістыкі Light Internet, і там ёсць, зноў жа, мова, да, то бок мова карыстальнікаў, але, зноў-такі, гэта не зусім мова карыстальнікаў. Гэта мова, якая пазначана ў браузеры, як тая, з якой не трэба рабіць ніякіх перакладаў, то бок, на якой мове у нас усталяваны браузер. І там атрымоўваецца, што для карыстальнікаў з Беларусі беларуская мова, там нават не менш, чым процент. То бок гэта проста атрымоўваецца, што у нас можа быць усталявана мова ў сістэме, але мы не лезем далей на нейкія налады, каб там нешта змяніць, і каб то бок мы не ведаем на сённяшні момант, якім чынам людзі выкарыстоўваюць тыя магчымыя моўныя налады, якія існуюць. Гэтай інфармацыі у нас проста няма. То бок мы можам фантазаваць пра тое, не ведаю, колькі 6 мільёнаў здольны пісаць пасты па-беларуску, ці наадварот каментаваць нешта на англійскай мове, ці выкарыстоўваць польскую. Але гэтыя пытанні, яны такія выключна, добра прыдатныя для спекуляцый, да? Бо гэта тое, з чым мы можам працаваць, ствараць нейкія такія дадатковыя, можа быць, сэнсы, але дакладнай інфармацыі ці нават нейкай статыстыкі у нас няма. І, адпаведна, калі няма гэтай базы, то таксама вельмі складана зразумець, што прымушае людзей дадаткова знаходзіць нейкую, у нас ёсць нейкая матывацыя, калі мы усталёўваем мову, нават калі мы не пішам кожны дзень нейкія пасты, да? Мы выдатна разумеем, для таго, каб проста карыстацца кампутарам на сённяшні дзень, нам патрэбна сама мала англійская мова ці любая лацінская раскладка, таму што проста браузер, нам будзе вельмі складана патрапіць на, не ведаю, той ці іншы сайт, да? Кірылічных даменаў гэта, яны, напэўна, існуюць, але вы іх ведаеце, я спадзяюся, але гэта не вырашае пытанне, тым не менш. Атрымоўваецца, нейкая лацініца нам патрэбна, таму каб проста карыстацца камп'ютарам, нават калі зараз ужо не абавязкова, каб назвы файлаў на вашым камп'ютары, гэта не часы MS-DOS, калі файлы мусілі называцца выключна лацінкай, таму што проста інакш яны не маглі існаваць. Вось тое, якія яшчэ дадатковыя мовы усталёўваюцца, гэта ўжо пытанне непасрэдна да карыстальнікаў. І часам гэтыя пытанні могуць быць вырашаны ў заканадаўчым такім парадку ці на заканадаўчым узроўні. Вельмі просты прыклад. Калі тэлефоны былі з кнопкамі, такі час быў адносна нядаўна, можна такую ствараць перыядызацыю, то існуе такі рост-тэст, так званы стандарт ці патрабаванне, і адным з умоваў, калі я не памыляюсь, там з'яўляецца наяўнасць кірылічнага алфавіту, а дакладней рускага алфавіту на гэтых кнопках. То бок тэлефоны, для таго, каб яны маглі легальна прадавацца ў Расіі, адпаведна, чамусьці адпаведна, мы можам разумець чаму, а ў Беларусі там мусіла быць наяўная гэтая кірылічная раскладка. Але чаму
такога патрабавання не існуе ў дачыненні да, ну, напрыклад, беларускай мовы. Да? Як бы, гэта, безумоўна, пытанне да, ну, як бы, законодаўчай, як бы, дзейнасці. Тое самае можна запытаць, ну, як бы, на сённяшні момант, калі мы кажам пра продаж, напрыклад, камп'ютара, то таксама мы можам знайсці, ну, напрыклад, такую ситуацию, что Литва, где проживает каля 3 миллионов официальных карыстальников, там мы можем найти и Windows, и Office, все эти продукты, они будут локализованы, все будет сделано с литовским перекладом, не будет никакой проблемы, как отрымать там любую доведку. И как бы есть 10 миллионов у нас, и такого потребования нема, да, как бы, ну, ось зараз з'явився Android з беларускай мовай. Але пытанне, яно ўзнікае, як бы, ці гэта толькі пытанне, ну, як бы, такого рынку, што калі там, напрыклад, змагаюцца з піратствам, калі, як бы, карпорацыя бачыць магчымасць, як бы, атрымаць пэўны прыбытак, вось тады мы будзем гэта вырашаць. Калі гэта, як бы, не з'яўляецца такой, ну, як бы так, непазбежнай практыкай, да, калі мы будзем карыстацца, ну, скажем так, диск за там, $5, где будет там усе Windows, да, и если мы просто можем спампаваць его з нейкага торрента, да, то, адпаведна, мы будем доўга чакаць, калі з'явіцца беларуская версія. Зноў жа, гэта такое пытанне, якое, напэўна, выходзіць за межы таго, што ёсць выключна індывідуальныя практыкі, так? Але часам, ну, ці можа быць зусім іншы. Прыклад, вось гэтыя гульні, якія маюць папулярнасць, як бы ствараюцца ў Беларусі, але маюць папулярнасць далёка за межамі Беларусі, гэта свет танкаў, да, і там ёсць, напрыклад, адносна нядаўна там з'явілася беларуская версія. Так? І зноў жа статыстыка, ну, як бы колькі, гэта не значыць, што па змаўчанню усе танкісты, якія ёсць там у краіне, адразу мусяць сабе паставіць гэтую там беларускую мову для таго, каб гэтыя змены залежаць ад карыстальнікаў. Пытанне тым, ці існуе нейкая матывацыя, да? Ці як мы можам не прымусіць, гэта не пытанне такога, ну, як бы навязвання, стварэння, ну, такіх вельмі жорсткіх рамак. Пытанне ў тым, якім чынам стварыць умовы, каб людзі зразумелі, ну, можа быць, гэта вельмі наіўна, я разумею, унутраную патрэбу для таго, каб існавала, ну, каб спажыванне таго ці іншага медыапрадукта адбывалася у пэўным моўным асяроддзі. І што ад гэтага залежыць, ну, як бы не проста наша індывідуальнае адчуванне таго, хто мы, што мы, ну, проста, вось, калі мы выдатна разумеем, што, ну, як бы, гэта, там, такая не зусім сур'ёзная фраза, што мы тое, што мы можам з'есці, да, то вось, калі мы спажываем інфармацыю, гэта таксама мы тое, хто ёсць нашыя сябры, да, мы тое, якім чынам, якую інфармацыю мы спажываем, чытаем і ствараем. Але вось пра стварэнне гэта ўжо зусім, ну, як бы іншая такая, ну, як бы частка нашай дзейнасці. Таму што, калі мы кажам, зноў жа, пра выкарыстанне мовы і, напрыклад, пра здольнасць быць папулярным, калі мы спрабуем патлумачыць усё праз эканоміку лайкаў, да, тыпу, уся наша дзейнасць, напрыклад, у тых самых сацыяльных сетках кіруецца тым, каб атрымаць найбольшую колькасць там лайкаў, расшарванняў таго, што мы напісалі, то, адпаведна, мы можам думаць, што значна больш лайкаў мы атрымаем, калі мы будзем пісаць нешта па-руску, ну, таму што як бы там больш людзей гэта можа прачытаць і гэтак далей. Але чамусьці мы знаходзім дадатковыя аргументы, чаму мы гэта будзем рабіць інакш. То бок атрымоўваецца, што мы як бы тады, ну, як бы супярэчым, да, вось гэтай як бы практыцы такога спажывання, да, ці практыцы выкарыстання. Не все может быть патлумачана праз, ну, такие адносна базовые, значные, але тем не менш не зусім універсальныя, ну, што ли, моманты, да, выкарыстання тых ці іншых тэхналогій. Яшчэ, што, можа быць, варта адзначыць, ну, калі вярнуцца вось да гэтай назвы пра тое, што купляеце беларускае. Бо калі мы кажам пра сітуацыю, што нам было б цікава, каб былі, не ведаю, папулярныя
сидят блогеры, які там нешта промовляють, ці подкастери, ці якби самые розные, то ну самые розные формы ці прояви медіа-активізму, то ми увесь час чекаємо, що мусить знайтись нехто, хто гэта зробіць за нас. І атрымоўваецца, што мы зноў жа можам чакаць амаль што без конца таго, што ну як бы добра, будзе пэўны час, калі знойдзецца чалавек, які будзе гэта рабіць. Але наша індывідуальная дзейнасць, яна як бы далей ну, за гэта можа і не выйсці. І может быть, гэта вельмі ну, бы так наіўна, але тым не менш мне падаецца для вось гэтых зменаў, якія нам патрэбныя непасрэдна у галіне у медыасферы, да, для того, каб у нас з'явілася больш людзей, якія адносяцца да аўдыторыі, ну, з пункту гледжання рэкламы да аўдыторыі, якая спажывае інфармацыю на беларускай мове, то нам не патрэбна не просто, ну, як бы, это не значит, что все мы мусим записывать там, не ведаю, только там беларускамоўнае выданне, ці наведваць толькі беларускамоўныя сайты, ці слухаць толькі беларускамоўнае радыё, якія ёсць на сённяшні дзень. Пытанне ў тым, што, можа быць, нам патрэбна стварэнне, ну, як бы, нейкіх новых проектаў, якія будуць у першую чаргу звязаны з індывідуальнымі практыкамі. То бок купляйце беларускае, гэта ў сэнсе, ну, у першую чаргу гэта можа быць успрынята як адносна такі вельмі зялёны слоган, у тым сэнсе як лакальнае спажыванне, да? Як бы, гэта тое, што не ёсць нейкім далёкім такім праектам. А калі гэта больш сур'ёзна, безумоўна, да, то гэта тое, што звязана з дзейнасцю, якая адбываецца тут і зараз. І стварэнне, ну, як бы, стварэнне, спажывання, абмеркаванне контенту, які можа быць створаны па-беларуску, адкрывае магчымасці для таго, каб у нас таксама змяняліся ну, медыі і як бы, ну, гэта такое атрымоўваецца зноў жа, напэўна, пра гэта ўжо казаў, да? Такое замкнёнае коло. Калі мы кажам на статыстыку запыта ў інтэрнэце, то значна большая частка людзей, напрыклад, там, і будуць шукаць окна ПВХ, а не там вокны ПВХ, да? Як бы, адпаведна з гэтым тыя, хто займаюцца аптымізацыяй там, ці все гэтыя паслугі, звязаныя з SEO, яны будуць як бы скіраваны на тое, што сайты мусяць быць безумоўна на рускай мове. Але вось гэта безумоўна, гэта так як бы такое асноўнае пытанне, якое ну, як бы, не з'яўляецца такім безумоўным. То бок гэта праблематызацыя таго, што можа быць на сённяшні момант не з'яўляецца ну, як бы, праблемным. І вось калі заўтра, ну, такім шырокім сэнсе, калі гэта заўтра, калі мы можам апынуцца ў нейкім зусім іншым становішчы, яно можа не наступіць, калі наша дзейнасць будзе ўвесь час, калі мы будзем знаходзіцца ў такім чаканні, што мы сваю дзейнасць не змяняем, але мы чакаем, калі яна зменіцца. Мы будзем чакаць яшчэ, ну, як бы, невядома колькі, да, як бы, і прысім пры гэтым нашай індывідуальнай практыкі мы будзем пачуваць сябе адносна утульна, нам будзе комфортна, таму што ну, мы робім так, як мы прызвычаіліся, якім чынам гэта, ну, як бы, як гэта рабілі раней, такім чынам, як мы навучыліся. І прысім пры гэтым мы не будзем бачыць ну, як бы, патрэбу тым, каб нешта змяніць. І, можа быць, зноў жа, гэта такі вельмі наіўны да, варыянт, але вось калі мы зможам зразумець, што з'яўляецца такой матывацыяй, ці што з'яўляецца такім дадатковым стымулам для таго, каб ну, першы крок гэта проста, не ведаю, усталяваць сабе мову, ну, моўную раскладку ў тэлефоне ці ў камп'ютары, а пасля гэтага, можа быць, вось калі мы зразумеем, што не прымушае людзей, а што, ну, як бы, чаму у людзей узнікае патрэба ў гэтым, то, можа быць, гэта будзе той новай формай, паводле якой, ну, як калісьці раней мы маглі казаць пра ўзнікненне супольнасці паводле этнічнай ідэнтычнасці, ці там палітычных поглядаў, ці рэлігійных, можа быць, сёння праз супольную практыку выкарыстання пэўных тэхналогій, да? То бок, ну, як бы будаваць ідэнтычнасць на тым, якім чынам мы выкарыстоўваем метад. Да? Нешта падобнае, ну, гэта
гэтыя ролики накшталт таго, што чытаць гэта па-беларуску. Да? Ну, як бы, ідэя ў тым, што ёсць пэўная медыйная практыка, якая адпавядае таму, як бы, кім мы з'яўляемся, ці ну, як бы, да чаго мы можам імкнуцца. Вось. Ну, напэўна, што... Можа быць, я тады, напэўна, на гэтым спынюся, калі ёсць нейкі... Ну, я спадзяюся, што у вас узнікнуць пытанні. Сама мала гэтыя аргументы, чаму для вас наяўнасць мовы ў вашых устройствах і вашых девайсах, прыладах, гэта, ну, як бы, гэта тое, што можна паспрабаваць абмеркаваць. І ўсё гэта, безумоўна, зроблена для таго, каб заўтра наступіла, да? Каб мы не ўвесь час знаходзіліся ў такім сталым сёння. Алексей, я хочу одразу просто, я вас слухаю, а намалюйте нам завтра, про якое вы казали. Вы кажете, что оно может не наступить, а что это тое, что может не наступить и наступить? Это коли мы все маем белорусскую раскладку в смартфонах? Не, вот глядите, ну знову ж, я спробую сослаться на двух папярэдніках, паміж якімі я спрабую знайти. Да? Сергей Сахаров казаў, што было б выдатна, калі б, напрыклад, беларускія медыа былі беларускамоўнымі. Гэта адзін полюс, можа быць. Владимир Маткевич казаў пра, ну, пра, зноў жа, у нас, ну, гэта не яго, як бы, ідэя, але, ну, пра наяўнасць першага, другога і трэцяга свету, і што людзі, як прадстаўнікі ўсіх гэтых супольнасцей, яны на сённяшні момант жывуць сярод нас, і проста часам яны не разумеюць адзін аднаго. І, як бы, безумоўна, заўтра гэта калі мы будзем добра разумець, што мы не жадаем быць, напрыклад, у трэцім ці у другім, а мы імкнемся да нейкіх там захадаў, каб гэта было, ну, як бы, каб мы былі, ну, я не ведаю, там, постіндустрыяльным грамадстве, да, а не у традыцыйным. Так бок, вось заўтра гэта вельмі такі, ну, як бы, широкі варыянт, як я разумею. Просто для мяне завтра гэта складанае пытанне, конечно. Ось і не зрозуміло, що мусить наступити. Зрозуміло, як мені що наступило. Я зрозуміла, ну, може я неправильно зрозуміла, саме що якби вось гэта вельмі комфортнае адчуванне, ну, калі ты як бы спажываеш тое, што тебе прапануюць, і як бы ты спажываеш, ты фактычна фармуешься пад тое, што тебе прапануюць, і, ну, і гэта такая, ну, замкнёнае кола, так? То бок ты не спрабуеш выскачыць за, ну, за вось, ну, за гэты вобраз і так далей. І гэта вельмі зручна. Ну, з таго, што я пачула, я разумею, што гэта вельмі зручна, ну, в прынцыпе, там не напружвацца, а ісці ў тым трендзе, які тебе прапануюць. А тебе его все больше и больше прапануюць, і тебе все зручнее и зручнее. І в гэтым сэнсе завтра, это потому что, ну, няма завтра не конкретнага завтра, не беларускамоўнай раскладкі ці чагосьці яшчэ, а в прынцыпе магчымасці выскачыць ці пабудаваць сваю індывідуальную ідэнтычнасць, ну, я, скажем так, па-за межамі ну, прапанаванай мадэлькі такой, якая фармуецца ўвогуле незразумела, якім чынам, ну, там, амаль што тэхналагічным ці нейкім такім трендавым чынам і гэтак далей. Ну, мне вось, што мне падаецца цікавым, што ўвогуле гэтае пытанне, яно можа паўстаць толькі зараз. Ну, ці паўстае толькі зараз, не толькі таму, што тэхнічнымі сродкамі, ну, не таму, што гэта медыа з'яўляецца этим медыатарам. Ты казаў, што там уяўныя супольнасці, там, нацыі, культуры і так далей, там таксама былі медыатары. Да? Тое, у яку, ну, як бы, тая калектыўная ідэнтычнасць, якая фармавалась, яна таксама задавалася пэўнымі інструментамі, але гэтыя інструменты уяўляліся нам амаль натуральнымі. Ну, не ведаю, там, дзяржава, тэрытарыяльная, ну, дасяжнасць газетаў і гэтак далей. То бок, гэта тое, што падавалася, ну, не палягае сумневу і ўласнай змены. То бок ты, ну, прачынаўся ў гэтай краіне, дзе выдаваліся кніжкі, чытаў гэтыя газеты, і гэта амаль натуральна было. А зараз гэта медыапрастора, мы все ведаем яе штучнасць. Ну, мы все ведаем, што хтосьці стварае гэты інструменты там. А, ну, то бок, атрымліваецца, што мы такія ж залежныя, так же, ну, там, нараджаемся, жывем, прачынаемся і засынаем
у створеної кимсьці ідентичності і не можемо вискочити. При тому, що ведаємо, що теоретично могли. Так ничего не изменилось, так было всегда. Так было всегда. Ну так все нормально. А в чем мы говорим? Я так само додам, да, до того, что вы сказала Татьяна, да, гэта вось ідэя гэтага інфармацыйнай такой бурбулкі, да, information bubble, гэта ёсць такая адпаведная як бы тэорыя, згодна з якой, ну як бы та інфармацыя, якую мы атрымоўваем, ну зноў жа, калі мы карыстаемся пошуковымі сістэмамі, залежыць ад таго, што нам падабаецца. І гэта тыя, ну, мы можам бачыць, якім чынам будуецца наша стужка навінаў там у сацыяльных сетках, ці нават проста калі мы карыстаемся Google, і мы там залагінены, то атрымоўваецца, мы атрымоўваем ту інфармацыю, з якой мы згодны. Яна нам зручная, мы не жадаем атрымоўваць нешта, што будзе супярэчыць нашаму меркаванню, таму што проста, як бы, ну, навошта нам гэта? Мы жадаем быць увесь час такімі добрымі, правільнымі, мы самыя разумныя, самыя. І вось гэта ёсць пэўны такі выклік, што раней да такога не было. Раней заўсёды знаходзіўся нехта, хто, калі прыходзіць чалавек, які пачынаў казаць, што я ўсё ведаю, я вось магу зараз сказаць, як яно ёсць на самой справе. Абавязкова знаходзіўся нехта, хто казаў, ну, як бы, гэта не зусім так. А на сённяшні момант мы можам знаходзіцца ў такой вельмі комфортным стане і існаваць беспроблемно. Это ваше особистое ставление, а у меня наоборот. Мне кажется, что сегодня у нас выбор вельми великий. Так, выбор великий. Розные погляды усприймать. Ну, так, я так розумію, що Олексій каже, вибір у нас великий, і ми якби можемо обрати собі вельми комфортне. Так у чим тогда спречка? Чим спречка? Мы пытаемся вот как раз это понять. Да. У чим суперечність невідома. Мне кажется, что там употреблялось сводки массовой информации, а мне кажется, это чисто наш термин. Ну, то есть такой советский, да? То есть, потому что медиа, да, в своем полноценном значении, это уже медиатор. А средства массовой информации — это такой излучатель, который покрывает всех правильной информацией, да, в которую ты не можешь попасть. Ну, в телевизор попасть в Советском Союзе было невозможно. Ну, только если там ты говоришь то, что надо. Вот. И поэтому вот средства массовой информации — это как бы не совсем медиа. Да? Это такая средство пропаганды, которое в прошлом веке, мне кажется, уже полностью остались. После того, как мы в соцсетях теперь можем, хотим — подписываемся на ленту Goodbye, не хотим — не подписываемся там, да. То есть мы уже не настолько подвержены этому. Ну, это такое первое, как бы, скорее, как мое собственное открытие, да. А второе, это вот по поводу того, что мы вроде можем создать какой-то комфортный, вокруг себя такой источники информации, только те, которые нам нравятся, но они такими остаются до тех пор, пока, скажем, не выберут Трампа. Да? И тогда как бы сторонники Хиллари, они вроде бы не хотели бы видеть этого человека, да? Но политическая реальность такова, что как бы, иначе нету. И вот пока у нас есть физическая реальность одна на всех, да, то есть мы на улицах друг с другом сталкиваемся, происходят события, которые затрагивают всех, такие общие, национальные, можно, общие... Судя по Фейсбуку, да. Мы вроде бы и не хотели бы это, как бы, но оно все равно просачивается, и люди периодически возмущаются, что у них вся лента приобретает какие-то оттенки, которые бы они не хотели. То есть поэтому мы не в пузырях живем, это, конечно, красивая теория, но я думаю, что она так немножко преувеличивает. Вот. Ну и последнее мое возражение, мне кажется, что Маскевич-то как бы он так разложил там третий, второй, первый цвет. Вот первый, он как бы глобальный, он вообще не национальный. То есть, и там вообще вопрос там идентичности, он стоит таким большой вопрос. То есть, как вообще возможно какое-то там формирование идентичности в этом свете? Или там будет, как бы глобальная идентичность с такими, как бы с маленьким, я глобальный человек, но я и белорус. То есть, соответственно, для меня вопрос мовы, он уже такой, как еще один язык, которым я владею. То есть, а не просто там, что вот мой первый, главный, то есть, вопрос национальности снимается в первом свете, как мне казалось, если я правильно понял картину, которую Маскевич рисовал.
Вот потерпим. Можна поспробувати відказати, да? Дякую за питання. Ось, ну, на апошнє, напевно, я одразу не зможу відказати, да? Но на перші два поспробую. Ось гэта ідэя про те, що ми можемо, у нас є вибір. Хочемо ми підписуємося на гэтых, читаємо інших. Гэта питання, яке, ну, як мені подається, ми можемо порівняти цю проблему з ситуацією тим, що, ну, є певна кількість людей в Білорусі, які не глядять телебачення. Ну, Facebook постаково заміняє телебачення, все нормально. І ці люди абсолютно переконані тим, що білоруське телебачення на їх не впливає. Ну, ми ж його не глядимо. Але коли ми поглянемо на те, що обмірковується там, ніхто у клубі редакторів сказав, так? Ці з'явилася нека інша там, програма, де дійничав там некі білоруські такі, ну, ніхто, хто нечто там виказував про, ну, дивне про білоруську історію. І знову ж, ми фактично, коли ця технологія існує у громадстві, вона все одно на нас впливає. Ну, це у дочиненні до телебачення, про це шмат написано, показано і зроблено. Питання у тим, що, напевно, ну, знову ж, я не можу це зараз доказати, там, не підтвердити, але мені здається, що коли ми навіть не підписані на неких людей, на некие крыніцы інформації, гэта не значит, что яны на нас не ўплываюць, тому что мы их просто, ну, не абмяркоўваем. Ну, вось гэта як ідэя того, что нацыянальная беларуская падзея, як выборы далёка ад нас, да, гэта не зусім так. Гэта першае пытанне. Другое пытанне, я не зусім згодны з тым, што мы все знаходзімся ў адной фізічнай рэальнасці. Ну, вось, ну, я вось не так... Мне падаецца, што калі мы кажам пра Беларусь, то Беларусь, ну, тут, цэх, Кастрычніцкая, ну, і, напрыклад, не ведаю, там, Вынтупы, ці там Чашнікі, да, ну, ці некі іншы, раён, які існуе ў зусім іншых, ну, час той же самый, да, але, тое, чым з'яўляецца час, гэта нават уяўленне пра прастору і час, яны будуць іншыя. Я на увазе общественно-политическую реальность. Бюджет в Беларуси это общий у нас, да? Он тратится как бы на всех, на дороги, на поликлиники, и мы в этой реальности живем. Кто-то работает в поликлинику, а кто-то туда ходит, чтобы сидеть в очередях. Ну, на гэта таксама ёсць адносна такі, ну, не просто адказ, і он вельмі непросты. Ті люди, які працюють там у технопарку, да, інфопарк, ну, беларуская силиконовая долина, да, так бы мовить, да, яны працують тут, яны фізічна знаходяцца тут, але яны ніяк не звязаны з беларускай. Да, они платят налоги тут и ездят на общественном транспорте в свой технопарк, который очень далеко, кстати, находится. Ну, то есть, как бы мы связаны экономической реальностью, и они не совсем в вакууме, то есть, ну ладно, можно, конечно, откинуть эту связь как незначительную, но у них мама, ну, как бы, есть, там, они там помогают, там, деньгами, да. Ну, само существование технопарка построено на том, что они все-таки приносят благо Беларуси. То есть, только поэтому они тут есть. Если бы руководство не считало, что они хорошо для Беларуси, не было бы никаких программ этих, и дискуссии о сокращении, ну, дотации технопарку ведутся, ну, как раз это, и в принципе у нас может исчезнуть технопарк, если они перестанут быть нужны нам всем. Не, я уверен, что яны нам потребны и застанутся с нами. Давайте вернемся к потреблению. Давайте. Я, честно говоря, как-то уехали в сторону от темы заявленной. Я такая тема красивая, потребление, что же мы потребляем? Я так и не услышал, что мы потребляем. Одни вопросы потребляем, получается. Ну, в процессе разговоров мы ставим вопросы, ставим. Бесконечный рост вопросов. Не вопросы поставить, вопросы. Вот. Хотелось бы услышать какие-то, как это сказать, ну, наверное, варианты ответов, как Мацкевич. Бумс! І ответ. Ну, это вот, я так, ну, напевно, мне ще треба вчитися, да, для того, як бути здольним робити це таким чином, такого кшталту платформи. Да, але питання таке, знову ж таки, яким чином можливе споживання мови? Тобто, чи можемо ми кажемо, що ми користаємося мовою.
коли ну, промовляем, конечно, ці пишем, ці створяем. Як це може, ну, коли ми знаходимося в умовах громадського споживання, ми все пробуємо потлумачити про споживання. Ці може бути споживання Оно мовы. может, ну, як би, ось мені подається, що ви так само така штучна речь. Так? Ми спочатку називаємо, ми кажемо, ми знаходимося в громадському споживанні. Ну, і беремо це як аксіому, а потім кажемо, ну, а коли ми знаходимося в громадському споживанні, то давайте все тлумачити про споживання. По-перше, напевно, не все можна тлумачити про споживання. Це раз, а по-друге, аналогічно. Ось, бо мені подається, що питання про там, білоруську мову, ну, ось, справді, це питання, тому що споживцю, в принципі, може бути потрібно, ну, якби, які висновки предприймати, які не зв'язані з певними вгодами. І це не може Курс драников от того, как они пишутся по-белорусски или по-русски, не меняется. Меняется. О, значить, це не так, що тлумачить про твору споживання. Може, це про щось інше тлумачиться. Ну, праз ось, магчыма, жаданне выскочыць з гэтага кола праз індывідуальнасць. Так? Ну, калі людзі там спрабуюць быць індывідуальнымі. І вось яны выпендрываюцца, выбіраюцца ну, там, беларускую, а хтосьці кітайскую мову. Не таму, што это там выгодна ці штось яшчэ. Може, просто трэба адкінуць это. А вы не брали статистику, сколько людей у нас изучают английский и прочие языки в надежде свалить с этой родины? Ну, дивіться, розумієте, Сколько у нас курсов мова на ново и сколько у нас курсов английского языка? Статистика. Алексей ж про это и Это кажет. про споживание. Так что получается? Споживание починается, можно я перероблю, а то почнется ангельский, свалить. Споживание починається со свого я, напевно. Коли однойче я вернувся до білоруської мови, то було страшно розмовляти, тросянка страшенна і слово сказати. Но коли я почав розмовляти з людьми по-білоруську, все-таки запити ніякі на бытові проблеми давати, я оттуда почув таку білоруську мову, що аж присів. Другі, коли я вернувся вот до этих гаджетів, дайте мне белорусскую мову на гаджет. Что? И у меня не было такое, что вот ты не найдешь нигде, ты ничего не купишь, ты останешься там без смартфона, телефона и что. Я починав с простых речей, там, где это что было. Удовлетворенно споживец. Теперь Google у меня на компьютере, у меня только на белорусской мове, там это вот, его фон и все остальное. Ранее он туды-сюды прыгал. И был Google на русской, и был Google на белорусской, у меня стоит на белорусской. Это только початок. Я даю запросы на белорусской мове, мне они вертаются. И чем больше я даю, чем больше я знаходжу у всяких, если мне потрібно русскомовних там запрос знайти і інших. Питання, що я вот сьогодні чув в этой лекції, это то, коли я замовляю, мне вертається, коли я молчу, мне нічого не вертається. Я вот менавіта про это только сказал. А мне вертається, у меня не отримовується, не ведаю як, но мне отримовується. Я приходжу, запишите мое имя, коли ласка, я Григор, я у вас куплю, там, раскройте телефон. У нас нельзя, у нас только Григорий. Вам что, не надо мои гроши? Пошел в другое место, купил, у меня все отримовується. Можна буде як репліку, як така сказ. Якби це вельми цікаве якби таке підсумування, да, в тому сенсі, що коли ми щось робимо чи створяємо, нам це вертається. Але питання в тим, воно вертається, ну, навіть коли ми уявляємо собі Google, це ж ну якби не нечто, що там над нами, да, якби що ми сказали, виказали некое пожадання, да, і нас, ну, це нехто мусить це зробити. Ось це нехто, це інші люди, які мусять, коли ми шукаємо там нечто інші люди. Ну, я бы сказал, не зовсім інші люди. Я замовив, не вернулось. Само. Не само. Но кто-то это почув. Кому-то это мне кому вернулось. Хтось повинен это почути, хтось повинен это зробити. Ну, как бы. Это не вакуум, так? Ну, не зовсім вакуум. Космос. Но коли я молчал, Что из этого следует? коли я молчал, то мне ничего не верталось. Что из этого следует? Дайте, Правильно. я устал от вопросов. Ну, запытайтесь у Гугла, я вам что-нибудь расскажу.
Ребенок каже Я так не можу тоже. сказати. Да, как би, ну, може бути. Є ще питання, ці розваги, ці відкази на питання. Було шмат Ну, питань. вот питання, да, на конт того, що примушає вас устарівати мову, да, ось вельми просто, якби, ну, гэта ось один, наприклад, останній, да, якби, ну, навошта вам? Як по-іншому писати по-білоруськи. Ёсць тыя, хто пішуць по беларускай на мове з рускімі і. У іх няма уні складовыя, але... Не, ну ёсць, і вы можете знайсці такіх шмат. Ёсць тыя, хто па змовчанню, калі ў андроіде ёсць, там, напрыклад, ну, раней была украінская мова, ставілі украінскую мову. І праблемы, ну, зноў жа, да, частковая, яна вырашаецца, як бы... Так, але просто вось, каб... Навошта, да, вось гэта індывідуальнае нейкі, гэта не прымус, гэта нейкае тлумачэнне, навошта гэта патрэбна, вось мне падаецца, у гэтым мы можам знайсці адказ. Просто пакуль што мы, як бы... Так адказ на якое пытанне? Я уже тоже как-то уже потерялся в Заўсёды есть вопросах. тыя, каму гэта патрэбна заўсёды. На что мы ищем ответ? Глядзіце, якім чынам можам пабудаваць, якім чынам з індывідуальнага спажывання мы можам зразумець, стварыць магчымасці стварыць новую супольнасць. То бок, калі мы зразумеем, чаму для гэтага і гэтага чалавека, чаму для гэтых асобаў прынцыповая гэта наяўнасць, то можна зразумець, можа быць, гэта тое, што можа нас аб'яднаць. Ну, не такая ідэя, якая там апануе масы и так далее. Но просто, может быть, это можно Слушайте, но оно уже происходит само, понимаете? Есть супольность, которая читает нашу Ниву по-белорусски. Вот есть сайт NNBY, который является одним из самых популярных новостных ресурсов. Да, и он есть, существует, он убыточный, большинство трафика они получают на русскую все равно версию. Но вот есть эта супольность. Для нее, для этой супольности, которая создалась, для нее есть свои культурные герои. Поэтому все, когда говорят, блин, ну что это за новость, Иван Шило открыл клининговую контору, они говорят, так Иван Шило культурный герой вот для этой супольности, которая сама возникла. И они пишут для этой супольности про этих культурных героев. И это никто, ну как бы, тоже она не сама возникла, да, там Данько придумал, что давайте писать желтую газету на белорусской мове и сделаем вот так. Ну оно ж есть, оно происходит. Просто больше не надо, понимаете? То есть никто не идет читать готовую уже популярную нашу Ниву, все равно все читают Тутбай. А на самом деле даже не Тутбай все читают, а новостные разделы Яндекса и Mail.ru. Хотя наша Нива есть, и все про нее знают. Самое Это интересное, все. всех читают. Я читаю нашу Ниву. И, напевно, Не, ну статистика, понимаете, самые популярные сайты, которые из исследований интернета. какие? Ни Тутбай, ни Нема таких Mail.ru я не открываю такой. Я не читаю ни Тутбай, ни Яндекс. Ну так вы не все, кроме вас есть еще есть 5 миллионов человек, которые пользуются интернетом, и вот самые популярные Начинается все с нас. Ну, конечно. Если что-то не соответствует вашей картине мира, ругайтесь. Нет, так у нас так Трампа выбирали. Да какой там Трамп? Все. Не у нас выбирали, поверьте. У нас выбирали. Иван, В принципе, основное обсуждение, что Так я же говорю, в что рыночной парадигме, там, одни где есть победили. потребитель и производитель, вообще не то, что там мову расположить невозможно, инновации вообще невозможно. Потому что производитель, он пытается как бы работать на рынок. Если на рынке запроса нет, то он как бы попадает в такую ловушку, ну а как же? И вот эта вот идея, ну как это, приписать мове там споживание, ну она такая очень оригинальная, но непродуктивная. Потому что, ну я знаю людей, которые как бы хотят споживать мову. Они такие, ну, националисты на всю голову. То есть они приходят и требуют, а что у вас не по-белорусски? Ну и везде, там, на заправках, вот это люди, которые действительно хотят споживать мову, потому что они отримывают некую осолоду, видать, как бы, ну, и вот они, ну, возможно, действительно подходят к такому. А с другой стороны, у них еще миссийность такая, чтобы все остальные тоже, ну, вот. И вопрос, как это, вот если отбросить вот эту идею, там, ну, споживания, там, и продукования, там, то, ну, мова, ну, вот, значение мовы в обществе, оно
ну, такое многозначное. И вот если там поискать, то есть, ну, разные употребления мовы в обществе, ну, как медиатор, допустим, да, как способ доставки месседжа какого-то. Ну, можно на мове, можно не на мове. Там. И вот тогда, как бы, если так переворачивается, то вот если есть какой-то супер уникальный материал, и он доступен только на мове, то люди как бы будут и на мове потреблять. То есть, ну, там, то есть тогда играет вопрос уникальности. Да, и вот это почти как парадигма СМИ. То есть у кого там самая горячая новость, тому все ломанутся. Ну, то есть так и если мову как медиатор использовать, да, то вот для ее поширения можно все те же самые механизмы и использовать. Можно добавлять ей некую эстетическую, ну, составляющую, да, вот, чтобы не отдельные там националисты там упивались ее, но вообще, ну, больше людей могло получить от этого эстетическое там, какое-то другое удовольствие. Ну, там, в виде песен, там, фильмов, там, хорошего качества. Но тогда надо, ну, действительно там, туда очень много усилий направлять, ну, и конкурировать с Голливудом по качеству вот этого продукта, ну, который мы создаем, используя национальную... Можно я дополню, Иван? У вас тут коснулся темы. Журналисты сидят крутые, да? Журналисты производят новости как продукт. Если их нет, на них высасывают из пальца. Желтые, какая разница? Глянцевые, не глянцевые, какая разница? Этот продукт. Вот вопрос, почему этот продукт и на каком языке выходит, это уже 10-й вопрос. То, те средства массовой информации, назовем, да, или медийное пространство, которое производит новости, на белорусской мове практически ничего не производит. Очень редко я попадаю на эксклюзивные, интересные материалы на белорусской мове. Совершенно с Иваном согласен. Если, в принципе, сведомые не умеют писать и делать новости, то это их проблема. Вот. Мне все равно, если она на английском языке, это интересная статья, я ее буду гуглить и, плохо зная английский язык, переводить онлайн-переводчиком, пытаясь понять, что же там в действительности происходит. Если наши не в состоянии этого сделать, это наши проблемы. То есть это проблема сводить человека к какому-то вот хавающего, только то, что ему подсовывают, не надо. Кстати, таких почти нет. Вот, которые вот, что ему там сунут, то он и сожрал. Новости так не пожираются. Да, мы все сидим немножко как-то в сетях этих, и много очень пролистываем ненужных вещей. Но в конечном счете очень быстро отфильтровываем. И я не знаю, много ли здесь людей есть, которые читают то, что им неинтересно. Сомневаюсь. Кристина? У мене питання, мені як чоловіку, який працює в СМІ, я сюди прийшла, ну, прочитавши ваш анонс, і думаю, може, я нещо роблю неправильно в своей работе, и мне хочется отсюда, ну, хотя бы вот с некими, ну, там, маяками, де мені шукати відказ на питання, що насамрэч впливає на розвиття білоруського медіаринку. Це питання було в анонсі, і ці магчыма існування СМІ не орієнтованих на споживецьке, на інформаційне споживання. Ну, споживецкие практики моей публики впливають на мою работу. Ну да, это видовочно. Узровень развития технологий и ёсць у андроида в раскладце белорусского мова тема впливає. Ну, это видовочно. Ну, просто и все. Ну, разумеется, мне засталось... Верните нашу деньги. Разумеется, Алексей, мне просто реально... Ну хорошо, а где шукать, да? Вот споживецкие практики, ну окей. Ну, коли это не добро, то где мне шукать то, что добро, как взять это в мою работу, тут и секрет. Я поспробую некалькі адразу. Да, якби, знову ж не впевнений, що змогу сказати на всі, бо докладно на першу частку про що впливає на эту, якби, тут, напевно, формування ринку я не зовсім. Да? Але ось з того, що починав Іван, да? Якби, ось коли ми кажемо про ефективність і неефективність, ну, наогул, про ось, там, ринкові які практики і так далі. Знову ж, коли ми все, ну, якби, ефективність і там, кількість продажу, і там, оборот і так далі, це, ну, якби, інший підход. Да? Тобто ми нічого не змінимо у рекламному ринку, да? Це просто, ну, якби розні дискурсивні практики. Да? Вони просто, ну, якби, плохо, не вельми добре стикуються поміж
собой. То, что тычется этой уникальной информации, якую, ну, якби, была идея, да, что коли есть уникальная информация, она будет споживаться и на мове, и была завага относно того, что ну, просто нема, да, якби, ну, есть проблемы з якостью. І тут, якби, ну, ми можемо сперечатися, есть і нема, ну, я не буду про це зараз. Просто статистика констатирує. Є статистика, а є ще, знову ж, практика, ну, згадаємо ту ж саму нашу Ніву, яка не від доброго життя створила рускомовну версію для того, щоб, якби, так само присутнічати, ну, якби, отримовувати додаткові навідувальників. Ну, якби, отримовується, що тут ну, есть наше жадание, чтобы, як бы оно могло быть, але всім при гэтым гэта жаданне зусім соотносится з жаданнем інших людей. Тобто, моє питання, ну, знову ж, питання, я розумію, що ви прийшли за відказами, а я прийшов так само за відказами на своє питання. Да? І тут у нас є, ну, якби, певне не зовсім порозуміння, да? В тому сенсі, що я задаю питання. А тут якраз є що. Запросів шмат і відкази тоді з'являються. Ні, відкази з'являться, коли вони будуть написані. Коли будуть тільки запити, то часом ви можете заносити такий запит, зробити такий запит Google, на який він вам не здоліє допомогти. Ну, часом такое здарається. Ну, ви будете шукати нечто. Один раз не здарається, два рази не здарається, на третій раз не дає. Он здається. Вселенная отказывает, конечно, классно. Он все равно здасть. По-белорусски. У меня отрымалось, я не знаю, А як у до вас. Кристины, Да, я думаю. чим мені допомогти? Гарбату, каву. Ну, коли ми кажемо про, ну, знову ж, діяльність медіа як стваральність певних продуктів, да, то чим відрізняється, ну, наприклад, там, у нас є некілька мінералів, да, як не рекламувати ту і іншу, то їх відрізнення поміж ними у значній ступені, ну, якби не хімічний склад, там, H2O, і там, катіони, аніони, і там, ті нешті, що там може присутничати. У нас є некая символічна вартість, ну, якби, що за гэтым стоїть. Тобто споживання, ну, якби, чому так, ну, не ведаю, там, наприклад, як приклад німецький, да, коли ми, ну, наприклад, ми жадаємо працювати у банку, і каб ми усприймалися як такі поспіхові банківські служачі, там, ці некий інший клерк, так, то Frankfurter Allgemeine Zeitung це просто, ну, якби, як частка нашого такого іміджу. Не обов'язково, каб ми читали цю газету від першої до останньої, але просто, якби, ми мусимо це споживати. Питання у тим, що це не значить, що ми мусимо шукати ті ці інші новини, да? Але якби, які спосилки ми робимо. Тобто, що ми, одна і та ж подія, про її може бути написано там, на французской, немецкой, английской, белорусской, китайской, на любой мове. Питание в тем, мы жадаем поделиться вот этой новиной. На якой мове? На сьогоднішній момент ми не задумуємося про те, що в гэтым есть так само може бути певна вартість того, що коли ми це зробимо, ну, якби, не ведаю, по-польску, да, то идти там по-англійську, да, ну, это будем, мы будем показывать, ну, глядите, мы ведаем гэтую мову, да, ось мы можем перші гэта прочитати і гэта зробити. Але у якої дочиненні ви гэтай медіаспоживання, наприклад, беларускай інформації, ну, з'являється, ёсць нейкія додаткові пераваги, ну, такі бонуси, які карыстальнікі могуць атрымаць ад таго, што яны робяць гэта, ну, атрымоўваюць, абмяркоўваюць гэтую інфармацыю, спажываюць яе на мове. Пытанне, ну, хутчэй за ўсё, што зараз гэтага няма. Зараз мы атрымоўваем пытанне, ну, якби, такого кшталту, як нам больш зручна. Калі нам больш гэта зручна ў такім выглядзе, ну, гэта лепш. Основной термин в новостях. Кто первый? Не вопрос языка. Вопрос, кто первую информацию бабахнул. Ну, мы же скажем про медиа, это не только новины. Наше белорусскомовное издание, это тормоза. Ну, по-перше, все ж медиа это не только новины. Это и лайфстайл, и это там. Так, я, например, привел. и мне подается, что якраз ось, ну, я б не сказала, що, ну, нічого нема, ну, ось, там, привабного. Ну, не в той ступені, я б так сказав. Ну, ось, мне подается, что коли мы не разглядаем это, ну, не кажем про культурную супольность, культурную, в сенсі культурної ідентичної супольності, ровную у всій країні,
А каже просто, ну, якби про супольність з культурною ідентичністю. То читання, ну, ці споживання на беларускай мове, гэта, ну, гэта пэўная каштоўнасць і гэта пэўная прыналежнасць. Бо ты, в принципе, ведаеш, што читаючи, ну, пэўныя сродкі масовай інфармацыі, там, ці медіа, ты, ну, якби, іх читаюць і тыя людзі, якія тебе, ну, блізкія па, ну, нейкіх каштоўнасцях. І тебе ёсць што з імі абмяркоўваць, і так далей. То бок у вас ёсць, ну, нейкае агульнае культурнае поле. І, ну, мне падаецца, што гэта якраз і, ну, так само, может быть, той ресурс, який можна використати. Так, і калі, ну, якби, ти хочеш заставатися у гэтым культурным поле і ведаць пра Шылу, кагосьці яшчэ, ну, то бок ведаць, што адбываецца ў тваім асяродку, то ты будзеш чытаць гэтыя ресурсы. Ну, і адзінае, што, ну, якби, гэта пытанне, ці супадае гэта з памерам краіны, ну, у нашым ці ввогуле гэта не супадае з геаграфічнымі межамі і палітычнымі межамі. Гэта можа не супадаць сёння, ну, ніякім чынам. Ну і знову ж, гэта ведь мае дачыненне не толькі да інтэрнэту, так? Гэта Ну, так. у шырокім сэнсе. То бок, калі мы кажам пра распаўсюд там нейкіх папяровых выданняў, да, гэта безумоўна праблема там, як это давесці, прывесці, да, лагістыка. Калі мы кажам пра нешта такое менш матэрыяльнае, да, то пытанне застаецца, але як бы... Ну, так. Ці ёсць яшчэ пытанні, адказы, все со своими пытаниями. Те отказы на то, Додому, отказ на ці до Гуглу. Нет, до Гугла. Поговорили вопросы, что называется. Добре. Ну, правильно поставленное питание, это я утрымоўваю сабе ўжо адказ. Пытанне, ці правильно мы их ставим. Дайте отказы. Я не могу поставить питание, я спрабую зразумець, як это поставить. Да? Я не пэўны, што гэта правильно. Да? Вы кажаце адразу адказ. Ну, як бы... То бок, калі у нас есть вот гэтая супольнасць, і часам мы можем пачуць, ну, як Есть бы... такое выражение «риторические вопросы». По-моему, здесь больше было риторических вопросов. Я думаю, что... Ну, Не сгоден категорично. Тут была Дякую. разборка. Валерій, ми вже пішли по третьому кругу, один з одним, розмовляючи, я... Може бути, ніхто з тих, хто ще... Ну, я вже запиталася, ці є питання. Хто сталявав собі, наприклад, білоруську мову, але ваша мотивація не супала з тим, що була вивчена. Ну, чому ні? Ну, може бути, це і буде тим самим отказом, який ось так чекають. Давайте зробимо білоруський язик державною мовою. І всі проблеми будуть вирішені. А у нас разве не У державный? нас Другая. не другая, а Гэта Первое. не Давайте вирішить всі перше. проблеми, розумієте? Чому ні? Буде державне мас-медіа на білоруській мові. То есть есть предложение запретить российскую, я понял. Так. Це, І тоді всі питання будуть вирішені. Все буде на білоруській радикальный мові. отказ. Будет гражданская война. Эдуард, вы хотели отказу? Дайте вам отказ. Дякую всім. Так тут собрались такі, які